У эфіры галоўнае інфармацыйнае выданне на тэлеканале Белсат. З вами Ольга Старасціна. Вітаю і запрашаю на аб'ектыў. Обещанные надбавки медикам не дали. Обидно. Этот беспредел, да. Это не только наш. Распачаўся збор подпісаў. Сабабарика. Цепкала. Законопадскую. Александр Григорьевич. Ну, можно же за всех ставить. Ну, пускай все соревнуются. А што з тымі, каму ЦВК не дазволіла паспаборнічаць? Калі нас привезли ў міліцыю, мяне жорстка справляліся са мною. Медыкі рызыкуюць здароўем і жыццём, дапамагаючы хворым на COVID-19. Не адразу, але ўлады пастанавілі ацаніць працу медперсаналу і прызначылі ім надбаўкі. Вось толькі абяцаных грошай шмат хто з медыкаў не пабачыў. Учора ў Бабруйску, а сёння ў Барысаве ды Гарадцы медперсанал не стаў замоўчваць праблемы. Ці чакаць лекарскіх бунтаў, высвятляў Александр Папко. Замест сотень долараў за небяспечную працу атрымалі капейкі. Медыкі раённай больніцы Барысава паскардзіліся журналістам. Каб атрымаць надбаўку за працу з інфікаванымі каронавірусам пацыентамі, лекары мусяць дакументальна пацвердзіць літаральна кожную хвіліну працы з імі. А ў шпіталі селішча Гарадзец на ўсходзе краіны прэмію не атрымалі увогуле. Что касательно моего доктора, моей дочери, она работает с зараженными, она работает с больными, через нее больные даже обманным образом приходили, брали ей, которые в результате потом в реанимации оказались и потом умерли. Згодна з адкрытымі крыніцамі ў Беларусі ад COVID-19 памерлі 15 медыкаў. Гэта кожны 11 ад афіцыйнай лічбы памерлых. Згодна з апошнімі дадзенымі Міністэрства аховы здароўя, ў краіне налічваецца ўжо больш за 33 тысячы выпадкаў інфекцыі. Памерлі 175 чалавек. Гэта стыхійны мітынг у бабруйскай больніцы хуткай дапамогі. Абураныя мізэрнымі прэміяльнымі медыкі напісалі ліст да Александра Лукашэнкі. У адказ прыехалі журналісты дзяржаўнага тэлебачання і пачалі браць каментар у тых, хто грошы атрымаў. Обидно. Этот беспредел, да. Это не только наш. Да, в Марзоновке точно так же. Во всех больницах я уверена, что и инфекционная больница не получает того. И минчане, я уверена, что не все получают. Никто же не претендует на эти 5000, которые обещали. Да 4000 рублёў на месяц медыкам, якія працуюць з ковіднымі хворымі, паабяцаў указ Александра Лукашэнкі ад 16 красавіка. Але ўжо праз 2 тыдні Міністэрства аховы здароўя апублікавала тлумачэнне. Грошы выдадуць за фактычна адпрацаваны час. Каму колькі даць, у кожнай лякарні павінна вырашыць камісія. Значит, еще раз все обращения, пожалуйста, к пресс-секретарю Минздрава. Да Міністэрства аховы здароўя адсылае кіраўнік Менскай станцыі хуткай дапамогі. Ён забараніў карыстацца бясплатнымі абедамі, якімі медыкаў частуе мясцовы Макдоналдс. Рэстаран паабяцаў вазіць ежу сам. На абурэнне медработнікаў у Бабруйску адрэагаваў міністр аховы здароўя Владзімир Каранік. Парушэння ў выплаце прэміяў за барацьбу з каронавірусам ён не знайшоў. Александр Папко, Белсат. Рэкордны рост колькасці захварэлых на COVID-19 за апошнія судні зафіксавала Сусветная арганізацыя здароўя. Найбольшую заклапочнасць у экспертаў САС выклікае дынаміка распаўсюду пандэміі ў краінах з нізкім і сярэднім узроўнем даходаў насельніцтва. Агулам у свеце зафіксаваны ўжо больш за 5 мільёнаў 106 тысяч выпадкаў COVID-19. Ад хваробаў, выкліканых новым каронавірусам, прызнаныя смерці каля 330 тысячаў чалавек. Адчынялі больш за 2 мільёна асобаў. Найбольшая колькасць ахвяраў каронавіруса па-ранейшаму ў ЗША, дзе на COVID-19 захварэлі амаль 1 600 000 чалавек. Памерлі прыблізна 95 тысячаў. Пры гэтым эксперты САС упэўненыя, што маштабы пандэміі ў свеце нашмат большы, бо ў шэрагу краінаў робіцца недастаткова тэстаў, а афіцыйная статыстыка можа заніжацца. Распачаўся збор подпісаў для вылучэння кандыдатаў на прэзідэнцтва. Ініцыятыўныя групы цягам месяца маюць сабраць па 100 тысяч подпісаў. На сталічных вуліцах нашыя карэспандэнты ўжо пабачылі некалькі выбарчых пікетаў Ганны Канапацкай, Олега Гайдукевіча і Владзіміра Няпомняшчых. Іншы ахвотны заняць прэзідэнцкі фатэль Валерый Цапкала даў прэс-канферэнцыю. Выбарчыя навіны у Ірыны Дарафійчук. Сцягі і партрэты, лозунгі і прамовы. Гэткую карціну ў людных месцах мы будзем назіраць цягам наступнага месяца. Программа еще не ознакомилась.
Пока просто понравился. Сёння распачаўся новы этап выбарчай кампаніі. Ініцыятыўныя групы прэтэндэнтаў на прэзідэнцтва збіраюць подпісы для вылучэння ў кандыдаты. Мы атрымалі толькі пару гадзін назад усе неабходныя дакументы для збору подпісей, таму выйшла амаль па адной групе ў каждым крупным горадзе. Гэта Менск здесь і там у іншых абласных цэнтрах. Але ўжо сёння у мяне ёсць 307 подпісаў. Займаюцца зборам подпісаў ініцыятыўныя групы, зарэгістраваныя ў цэнтральнай выбарчай камісіі. Кожны з 15 прэтэндэнтаў на пасаду прэзідэнта мае сабраць у сваё падтрыманне не менш за 100 000 подпісаў, а кожны беларус можа аддаць свой подпіс за некалькіх прэтэндэнтаў. За каго падпісаліся б менчукі? За Бабарика. Пошел бы, поставил подпись. Я Цепкало. Почему? Мне он понравился внешне. И вообще, мне кажется, он толковый человек. В первую очередь, наверное, бы все-таки поставил подпись за Конопатскую, потому что она как-то уже известно проявила себя и не только словесно, но и деятельностью. Наверное, Александр Григорьевич, потому что привыкли мы к нему. Без понятия за кого, но точно против нашего большого дяди, который уже кучу лет у нас при власти. Можно же за всех ставить. Пускай все соревнуются. Але ў каго з прэтэндэнтаў ёсць рэальны шанец перамагчы ў гэтым спаборніцтве. Подписи соберет, во-первых, тот, кому это позволит сделать власть, потому что оказаться без спарринг-партнера она не может в принципе. Это во-первых. Что касается демократических кандидатов, я думаю, шансов у них очень немного. И, конечно, тут не надо пояснять, что коронавирус этому не способствует. Пандемія дадае непрадказальнасці вынікам выбарчай кампаніі, адзначае палітолог. І не толькі таму, што подпісы збіраць будзе складаней, а яшчэ і таму, што невядома, чым скончыцца адрозны беларускі шлях у змаганні з інфекцыяй і як гэта паўплывае на імідж Александра Лукашэнкі. Выбары ж маюць адбыцца ва ўмовах працяглага пагаршэння экономичной ситуации в Украине. Главное отличие, что начиная, если говорить так серьезно, с 2006 года белорусская модель потихоньку деградирует. Она свой пик прошла. И я уже неоднократно говорил, что за последние 9 лет у нас темпы роста 1,1%. Это без всякого коронавируса. Але ў беларускім палітычным полі з'явілася месца для кандыдата надзеі, кажа палітолог. І нават калі кіраўнік краіны пасля выбараў не памяняецца, то пытанне «хто калі не ён» ужо не застанецца без адказу. Ірына Дарафейчук, Белсат. Арышты і штрафы за салідарнасць і за кармленне голубоў. Судовы канвеер не спыніў сваёй працы. Сёння ў рэгіёнах працягваюць судзіць актывістаў. Падрабязней Віталь Бабін. Добрый день. Пасля 12 сотняў арышту на волю выйшаў баранавіцкі блогер Дмітрый Тимофеев. Мужчыну затрымалі 9 траўня ў Бабруйску, акурат падчас правядзення антыпараду. Дайте ногу поверну, секунду. Свой удзел у акцыі, якую зладзілі кіроўцы на заклік іншага блогера Сергея Тихановскага, Тимофеев адмаўляе. Еще раз убедился в том, что действуют ячеистые группировки, бандитские в системе, которые и могут каким-либо образом влиять на людей, тех или по другому поводу нежелательных им. Сёння пасля 10 дзён арышту на волю выйшаў і актывіст моладзевага блоку Пётр Маркелов. Аднак паплечнікі не дачакаліся ягонага вызвалення з изолятараў. Его, судя по всему, увезли в московский РОВД, тем самым попытались оказать психологическое давление, скорее всего, на группу поддержки и на самого Петра. Деталямі затрымання, якое адбылося яшчэ 6 траўня, напярэдадні падзяліўся і аўтар каналу «Страна для жизни». Свою изоляцию на рашэнне суда Сергей Тихановский связал с выборами. Диктатор принял решение, что выпустим 30 суток, мне еще назначили новых, и в любой момент, если будут какие-то там волнения, опять его закроем. То есть это ничего не меняется, власть последовательно это делает и со мной, и с другими блогерами, активистами. А вось так днямі адбывалася затрыманне кандыдатаў пратэсту з камандай Міколы Статкевіча ў будынку Верхоўнага суда. Міліцыі не спадабаліся кашулькі, у якіх актывісты прыйшлі на паседжанне, каб абскардзіць рашэнне ЦВК аб нерэгістрацыі сваіх ініцыятыўных групаў. Пасля затрымання кандыдатаў пратэсту 4 гадзіны трымалі на холадзе і не давалі вады. Калі нас привезли ў міліцыю, мяне
жестко справлялись со мною, потому что я не отдавала свой телефон, бо хотела потелефонувати своим детям, мужу, где я знаходжуся. И они, коли почули знову звонок, и они почали меня бить по нырках. Усяго, паводле праваабаронцаў, праз суды і затрыманні за ўдзел у сустрэчах з блогерам Ціхановскім і акцыях кармлення галубоў, пачынаючы з 6 траўня, прайшлі каля 140 чалавек. Пераслед няўгодных не спыніўся і сёння. Гэтак штраф 810 рублёў паводле рашэння маладзечанскай суддзі Вікторыі Паляшчук мусіць плаціць Павел Пяскоў, а Аляксея Вайцяховіча тая ж суддзя пакарала 7 сотнямі арышту. 15 дзён за кратамі паводле рашэння суда ў Гомлі правядзе і Дмітрый Лукомскі, а ў Слуцку дадатковыя 10 сотняў зняволення атрымаў Владзімир Няронскі. Віталь Бабін, Белсат. Міністэрства адукацыі прапанавала новы графік правядзення цэнтралізаванага тэставання. Рашэнне аб пераносе тэрмінаў было прынятае на мінулым тыдні. Новыя даты экзаменаў паведамілі сёння. Першым з 11 прадметаў цэнтралізаванага тэставання будзе беларуская мова. Новая дата правядзення па ім 25 чэрвеня. ЦТ па расійскай мове раздзялілі на 2 дні – 26 і 27 чэрвеня. А апошнім здадуць цэнтралізаванае тэставанне па сусветнай гісторыі 16 ліпеня. Тыя абітурыенты, якія атрымалі пропуск згодна з ранейшым графікам тэставання, не мусяць абменьваць яго на новы, заявілі ў міністэрстве. Рэгістрацыя на цэнтралізаванае тэставанне завершыцца 1 чэрвеня. Тым часам у суседняй Расіі пастанавілі наогул адмяніць выпускныя іспыты. Адзіны дзяржаўны экзамен будуць здаваць толькі тыя, хто мае намер паступаць у ВНУ. Злучаныя Штаты Амерыкі выходзяць з дамовы аб адкрытым небе. Адміністрацыя прэзідэнта ЗША патлумачыла міжнародным партнёрам, што Вашынгтон ідзе на гэты крок у адказ на парушэнне дамовы Крамлём. Ёсць і эканамічная прычына. Паводле амерыканскага боку, здымкі, якія ЗША атрымліваюць у часе палёта ў межах дамовы, яны могуць атрымаць хутчэй і танней пры дапамозе ўласных альбо камерцыйных спадарожнікаў. Дамова аб адкрытым небе была падпісаная ў 92 годзе ў Хельсінкі. Паводле дакументу, ратыфікаванага больш як 3 дзясяткамі краінаў, на тэрыторыі дзяржавы удзельніц дамовы можна ладзіць назіральныя палёты, каб сачыць за вайсковую дзейнасцю. Каранцін мае і добрыя бакі. Адзін з іх людзі сталі больш чытаць, пра што кажуць замежныя даследаванні. Але пры гэтым набываюць папяровыя кнігі значна менш як раней. А як пандэмія адбілася на беларускіх выдавецтвах і кнігарнях, высвятляла Александра Дорская. Няма чытанняў, прэзентацыяў і аўтограф-сесіяў, ды і па кнігі завітваюць рэдкія пакупнікі. Жыццё кнігарняў замерла. Некаторыя крамы логвінаў або кніжная шафа зачыніліся на каранцін. Астатнія кажуць пра няўхільнае зніжэнне продажаў. В этом месяце прогнозом, наверное, оборот снизится процентов на 60 по отношению к прошлому году. Конечно, для нас это отчасти, но если не сказать катастрофическая, это очень плачевная ситуация. Эта тенденция наблюдается практически во всех магазинах любой формы собственности. Складана сёння і незалежным выдавецтвам, усе сілы якіх цяпер сыходзяць на тое, каб сплаціць арэнду і падаткі. Але новыя кнігі хоць рэдка ўсё ж з'яўляюцца. Мы вельмі хутка зразумелі, бо мы ў сакавіку месяц пашлі на карантын і, ў прынцыпе, зусім не выдавалі кніжак, што толькі рух, толькі дзеянне дапаможа вылезці з гэтага крызісу і, магчыма, нават узняцца на новы ўзровень. Днямі ў выдавецтве Янушкевіч пабачыў свет тоўсты раман «Гарэзлівы пацалунак» для аўдыторыі Young Adult у лёгкім забаўляльным жанры. Тое, што трэба для каранціну. Захапляльных кніг для падлеткаў акурат не ставала ў беларускай літаратуры. Аўтарка Ева Вайтоўская, раскрыем сакрэт, што гэта псеўданім пісьменніцы Марыі Мартысевіч, натхнілася культавай японскай мангай «Ітадзура на кіс» «Гарэзлівы пацалунак» і перанесла яе сюжэт у рэаліі сучаснага Менску. Манга мастачкі Каору Тады пра няўдачлівую ціхоню, якая закахалася ў самага прыгожага хлопчыка ў школе, стала ў Японіі звышпапулярнай, у тым ліку праз шматлікія экранізацыі. У беларускім аналагу падзеі адбываюцца на філфаку БДУ, ды ў іншых пазнавальных месцах гораду. Яшчэ адна навінка выдавецтва – перакладны бестселлер «Тыль» нямецкага аўтара Даніэля Кельмана, які беларусы змогуць прачытаць аднымі з першых. 2 гады назад зрабілі досыць рызыкоўны крок, купіўшы правы, але не прагадалі. Вось гэтая кніга «Тыль» пакуль не выйшла ні ў кого з нашых суседзяў, ні ў Расіі, ні ў Польшчы, ні ў Украіне. І в той жа час 2 месяцы таму назад яна трапіла ў шорт-спіс міжнароднай букераўскай прэміі.
Ці возьме раман Букера, даведаемся напрыканцы лета. Нягледзячы на складанасці, новыя кнігі выходзяць і ў выдавецтве Галіяфы, але чытачы збольшага набываюць іх онлайн. Мы зрабілі зніжкі вялікія 30% на практычна на все кнігі выдавецтва Галіяфы, і мы бачым, што ёсць цікаўнасць, людзі замаўляюць праз інтэрнэт. На жаль, у нас няма дастаўкі непасрэдна да дзвярэй, але у нас ёсць перасылка і ёсць дастаўка па лініі метро. Хочацца спадзявацца, што самаізаляцыяй скарыстаюцца пісьменнікі, у якіх цяпер з'явіліся яскравыя сюжэты і час на творчасць. А нас чакае абуджэнне літаратуры пасля пандэміі. Александра Дорская, Белсад. Клумба замест флагштока. Гомельскія ўлады адмовіліся ад будаўніцтва на плошчы Леніна мачты для сцяга коштам 1,5 мільёна рублёў. Паводле аўтараў петыцыі супраць усталявання флагштока, гэты праект уладаў не мусіў рэалізавацца, бо пярэчыў заканадаўству. Вядома, што гарадскія ўлады не заўсёды спыняе заканадаўства аб ахове архітэктурнай і культурнай спадчыны. Але ў дадзеным выпадку менавіта каласальны ціск грамадства, каласальная грамадская ўвага і вельмі бездарны праект, усе спалучэнне гэтых фактараў дапамагло спыніць гэтую будоўлю. Пра намер гомельскіх уладаў усталяваць даражэзны флагшток стала вядома напрыканцы мінулага года. Абураным грамадзянам, якія сабралі больш за 4000 подпісаў супраць, чыноўнікі адказалі, што будаўніцтва не падлягае грамадскаму абмеркаванню і ягоная мэта павелічэнне патрыятызму сярод гомельцаў. На думку пратэстоўцаў, спыніць немэтазгодную і незаконную ініцыятыву дапамаглі найперш масавыя скаргі ад грамадзянаў. Арктычнае паветра прынесла анамальна халоднае надвор'е. Заўтра яно дасягне свайго піку. Паводле сіноптыкаў, толькі апошнія 5 дзён траўня парадуюць нас цеплынёй. Якое ж надвор'е будзе заўтра, пабачым ужо зараз на нашай мапе. Я ж на гэтым развітваюся. Бывайце здаровыя, беражыце сябе і сваіх блізкіх.